Каб любить Беларусь нашу милую, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, чаму з выраю жураўлі на палесе ляцяць. На беларускім палесе гэта адбылося даўно, калі яшчэ Бог па зямлі хадзіў. І зараз я запрашаю вас у месца, якое славіцца багаццем старадаўніх легенд і паданняў, у вёску Данілевічы, што ў Лельчыцкім раёне. У час жніва сяляне, як звычайна, працавалі на полі. Сярод іх была і дзяўчынка Ева. Раптам надвор'е сапсавалася, неба завалаклі чорныя хмары. Маці Евы спалохалася, што яны не паспеюць да дажджу снапы сена скласці, і сказала дачцы, каб тая паспяшалася. Але дзяўчынка заўпарцілася. І тады жанчына ў сэрцах сказала, каб ты каменем стала. І тут пачалася жудасная бура. А калі хмары зніклі, і вецер сціх, замест Евы маці ўбачыла камень. Па форме ён быў падобны ці то на чалавека, ці то на крыж. Ён і сёння стаіць на ўскраіне вёскі, каля дарогі. Столькі вады ўцякло з таго часу, але і зараз жыхары прыходзяць да яго на паклон. Па словах сялян, аднойчы камень хацелі прыбраць, але ледзь яго паспелі перанесці, як на вёску навалілася чарада няшчасцяў, і крыж вярнулі на месца. Штогод напярэдадні Вялікадня сялянкі збіраюцца ля крыжа, здымаюць з яго леташняе ўбранне і спальваюць за агароджай. А ўжо ў дзень свята прыносяць да яго фарбаваныя яйкі, кулічы. Абрад суправаджаецца велікоднымі спевамі і карагодамі у выкананні мясцовых захавальніц традыцый. У вёсцы лічыцца, калі бяздзетная пара папросіць у каменнай дзяўчынкі дзіцятка, жаданне абавязкова збудзецца. Да каменя прыязджаюць не толькі з усёй Беларусі, але і з суседніх краін. З цягам часу людзі не перасталі верыць у цудадзейную сілу каменнага крыжа. Гэтым палессе і ўнікальнае.